Сваю калекцыю Ігар Сурмашэўскі пачаў збіраць у 1980-е гады, але з яўрэйскай гутаркай традыцыяй культуры пазнаёміўся ў дзяцінстве, калі яго бабуля паўторна выйшла замуж за яўрэя сям'і каваля. Мая бабуля з Барысава, Балтынская Тацяна, яна чакала майго дзеда, які пагіб у Смаленскай бітве 10 год, з 45 па 55 год, а ён пагіб у 41. І другім, скажам, бракам выйшла замуж за Габрэя. Здзівіў вялікім сваім домам, які і зараз стаіць. І маё дзяцінства менавіта праходзіла, так бы мовіць, у габрэйскім асяроддзі. Адным з галоўных экспанатаў выставы «Тутэйшы Ерусалім» з'яўляецца Тора, якую калекцыянер набыў у Ваўкавыску. Яна змешана побач з парыжскай гравюрай 1744 года, на якой выяўлены якраз Ерусалім. Яна невялікая па памеру, і я яе маглі з сабой браць у дарогу і вандраваць разам з Торой. Вось. Тора напісана арэшкавым атрамантам, арэшкавымі спецыяльнымі чарнілами па спецыяльна выдзеленым пергаменце з маладых авечак. Якім уяўлялі сабе Ерусалім мясцовыя ювеліры, можна ўбачыць на срэбраных кубках. Напрыклад, шклоўскага майстра Ізраэля Йосілевіча Заходара. Іх на экспазіцыі прадстаўлена больш за 100. Гэты кідуш выкарыстоўваецца, каб туды наліць віно. І над гэтым віном, якое сімвалізуе дастатак, трэба абавязкова, каб пару кропель упала з гэтага кубка. Для гэтага нават ёсць спецыяльныя срэбраныя сподкі. Над гэтым віном чытаецца спецыяльная малітва, і кожная габрэйская сям'я, кожны габрэйскі юнак і дзяўчына маюць свой кідуш, свой срэбраны кубак. Кідуш могуць падораны бацькам свайму сыну на 13 год, як і цдакі, або скарбонкі, куды тыя збіралі свае грошы на навучанне. Пазнаёміцца з гэтымі іншымі экспанатамі выставы можна да 28 лютага наступнага года ў галерэі Міхаіла Савіцкага.